У Брыганціне адпачываюць каля 250 дзяцей, і арганізатары пастараліся прыдумаць заданні ў інтэрактыўнай форме так, каб кожнаму атраду было цікава. Пакуль падлеткі адпрацоўвалі на практыцы навыкі выратавання пацярпелых на вадзе, у актавай зале малодшыя дзеці дружна ўзгадвалі, як сябе паводзіць, калі здараюцца розныя надзвычайныя сітуацыі дома, на вуліцы, у лесе ці на вадаёмах. Пазнавальны урок для іх правяла супрацоўнік маладзечанскага гранс Марына Ганчарова. Дзеці наперабой тлумачылі, чаму нельга заплываць за буйкі, ныраць у незнаёмых месцах, плаваць у лодках без выратавальных жылетаў і доўгі час знаходзіцца на сонцы. А мультфільм з волшебной книги МЧС замацаваў атрыманыя веды. Сезона 2024 году в стране утонули 64 человека, в том числе 6 детей. По поручению министра по чрезвычайным ситуациям в период летней оздоровительной кампании, начиная с 17 июня, в лагерях нашей страны спасательное ведомство организует занятия для детей по плаванию и правилам безопасного поведения на воде. Мы искренне убеждены, что подобные мероприятия будут способствовать снижению количества несчастных случаев при купании и станут дополнительным стимулом для физического совершенствования и развития нашего подрастающего поколения. Тым часам на лагерным стадыёне стараннямі выратавальнікаў вобласці і Маладзечанскага раёна разгарнулася шмат пазнавальна-гульнявых пляцовак. Правільныя адказы падмацоўваліся прызамі. Супрацоўнікі абласнога таварыства выратавання на водах дэманстравалі ўсім навыкі аказання першай даўрачэбнай дапамогі і вучылі гэтаму ўсіх жадаючых. Таксама выхаванцы лагера не адказалі сабе ў задавальненні прымерыць баявую амуніцыю выратавальнікаў, пазнаёміцца з пажарнай тэхнікай. Больше всего мне на этом мероприятии понравилась эстафета. Там мы спасали пострадавшего, вылавливали рыбу из спасательного круга, а также кидали спасательного линию. Мы узнали, как надо себя правильно вести на водоемах. Например, не заплывать за буйки, потому что там может быть много мусора, или не топить другого своего друга. Я это расскажу всем своим близким и одноклассникам. А яшчэ кваліфікаваныя работнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях праводзяць заняткі па навучанню дзяцей плаванню. Падобныя сустрэчы будуць працягвацца ў аздараўленчых лагерах да канца летніх канікул. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.